Челлендж, ребят. Давай. Сёння я падрыхтаваў да вас челлендж, які называется «Злые жарты». Вы будете читать один одному жарты. Кто засмеется? Той кошачьей крови напьется. Камень, ножницы, бумага и колодец заодно. Я перший, так? Ага. Чому Паша Гарадніцкі не п'є на канцэртах? У яго рот заўсёды заняты флейтай. Я? Як Денис Тарасенко называе свое дзіцё? Карнеплодзік любви. Як Александр Саладуха знайшоў сваю жонку на сайце знаёмстваў? По никнейму «Чужая милая». Один-один. Чаму Андрусь Такінданг не з'еў ікру? Таму што яна чорная. Я, да? Да. Які з бракаў Пашы Гарадніцкага можна лічыць найбольш удалым? Калі ён з'еў бракоў на хаду, нарэшце прасраўся. Бракоў на хаду. Да, ребята. Чаму у Дениса Тарасенки постоянно брудные руки? Потому что он постоянно бухой в жопу. Кто автор этой шутки? Народ. Народ, Да. беларускі народ. Ты цёмны, сляпы, быццам крот. Чаму беларуская апазіцыя не ходзіць у грыбы? Все. Не, таму што Мінвыканкам не даў ім на гэта дазвол. Як Петя Клюеву попал у ЛСП. Ему просто пришлось переспать с самим собой. Што будзе, калі пальчыц будзе доўга рабіць Антона Матольку? Мазолька на пальчыку. Як бы звалі сына Дзяніса Тарасенкі, калі б ягоная жонка не назвала дзіцё ў гонар Лукашэнкі? Джек Дэниелс. Кто автор этого опуса? Чаму група Дразды ніколі не спіць у лесе? Потому что боится получить... Ой! Дзе знаходзіцца шыла пасля звальнення з Белсата? У жопе. Не прибавить, не Поспоришь. убавить, не поспоришь. Што робіць Лявон Вольскі, калі хоча выклікаць прастытутку, а ў горадзе пробкі? Выклікае паветраных шмар. Юмарныя пацаны прыдумалі. Чым адрозніваецца Пётр Елфімаў ад пажарнай сірэны? Сірэну можна ў любы момант адключыць. Елфімова тоже можна адключыць. Як яго адключыў? Перамог Паша, ён менш смеяўся. Хорошо. Я по жизни просто меньше смеюсь. А вы поржать. Ржать. А вы поржать. Камеди смотрит по вечерам. Ну я. Давайте.